актуальные проблемы сучасности. История, культура, родная мова и мастацкое слово. Про гэта и не только письменник и публицист Навум Гальперович гутарыць с вядомымі людьми краины. Вітаю, дорогие сябры. Мастак и Беларусь – это своеасаблівае переживание у колеры и композиции, бясконцае взаимодействие думок, фарбов и эмоций. У гэтым упэўнены мой сённяшні суразмоўца, беларускі мастак Мікола Бушчык. Вітаю, Мікола Владимирович. Дзень добры, вітаю вас. Мікола Бушчык – беларускі мастак-экспрэсіяніст. Нарадзіўся ў Слонімскім раёне Гродзенскай вобласці, скончыў Краснадарскае мастацкае вучылішча, Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут. Удзельнік больш чым 200 рэспубліканскіх, усесаюзных, міжнародных і персанальных выстаў. Яго работы знаходзяцца ў музеях, галерэях і прыватных зборах Беларусі, Расіі, Латвіі, Канады, Францыі, Германіі, Італіі, Польшчы, ЗША і іншых краін. Мікола Бушчык працуе ў жанрах тэматычнай карціны, партрэта, пейзажа. Шмат работ прысвечана беларускай тэматыцы. Мікола Владимирович, я ведаю цябе ўжо шмат-шмат гадоў. І неяк у адной майстэрні мы сустракаліся, у другой майстэрні сустракаліся, на выставах. Я яшчэ магу сказаць, што некаторы час мы былі нават суседзямі ў адным доме, у суседнім пад'ездзе мы жылі. Вось, ты пакінуў Мінск і пераехаў на радзіму ў Слонім. Вось ты прызнаўся, зусім не шкадую, што вярнуўся ў правінцыю. Сталіца для мяне толькі шлях развіцця і не болей. А камунікаваць з мастакамі і сябрамі сёння даволі лёгка. Вы ведаеце, просто Мінск стаў іншы. Мінск стаў больш горад для шоу, для камунікацій, для сувязяў таких больш экспрэсівных. А мастаку ўсё ж такі трэба засяроджвацца і звонку глядзець на ўсё. Ну, вось ты гаварыў пра тое, што вот радзіма, Беларусь, і ў творчасці, нягледзячы на тое, што яны носяць такі экспрэсіўны характар, нібыта такі неканкрэтны, усюды прысутнічае Беларусь. І я ведаю, што вельмі шмат тваіх работ знаходзяцца ў замежных калекцыях па ўсёй Европе. Як вот замежнікі ўспрымаюць, ці ўспрымаюць яны Беларусь і беларускае мастацтва? Успрымаюць вельмі добра, між іншым, і больш за ўсё, менавіта замежнікам найбольш цікава. І найбольш замежнікі успрымаюць, напрыклад, маю творчасць. Іх больш цікавіць вобраз, і навіна тут з'яўляецца нейкі мастак з Беларусі, з Мінску, ці Слоніма. І ён распавядае праз фарбы, колеры, рытмы, пра сваю радзіму. Гэта ж цікава. Гэта не прачытаеш нідзе. Трэба бачыць гэта. Вот адна цытата яшчэ таксама. У жывапісе я шукаю вобраз свайго часу. Гэта шлях бясконцы ў сваіх варыяцыях, а таму незвычайна цікавы. Вось як можна перакласці на такую звычайную мову гэты выраз? У чым сутнасць, так сказаць? Ведаеце, я думаю, што гэта як і ў аналітыкаў сучаснага грамадскага развіцця працэс амаль той жа. Толькі яны гэта робяць у словах і выкладаюць гэта на паперы для іншых, для ўжывання, каб людзі зразумелі, што новае прыходзіць у жыццё, што адкрываецца, што незвычайнае. Да чаго чалавек дайшоў сваім розумам, сваіх пошуках і праз навуку, і праз сваё назіранне. А ў мастацтві гэта ідзе адразу праз вобразы. Што гэта такое? Гэта тое ж самае, як адбітак уражання. Мастак ўсё бачыць вачыма і слыхам, якое яно разам ідзе. Калі склалася нейкае незвычайнае ад гэтага ўражанне, ён адразу яго пераводзіць на мову фарбаў. Як гэта ў фарбах? Зрок і сэрца? Сэрца і зрок. Сэрца і зрок. Сэрца і зрок. Сэрцам чалавек адчувае. Зрокам ён механічна бачыць.
а лишь праз зрок ён вяртае опять ад сэрца гэта ўсё, ну, уже на палатно, на паперу. І больш таго, у гэтым жа ўдзельнічае яшчэ і такая пачуццёвая сутнасць, як чалавечы розум. Ну, мозг мы ведаем, гэта функцыянальная машына, а розум чалавечы, які жыве ў душы кожнага чалавека, ён жа розны. І вось чалавек пра сваё разуменне, ён робіць сабе выяву, што гэта, нават па колерах, што гэта за з'ява, яна больш цёплая ці халодная. А значыцца і колеры адпаведныя будуць больш у бок чырвоных, аранжавых, жоўтых, там залатых. Ці гэта ўсё ідзе ў бок халодных, там сіне-зялёных, блакітных, там, ну і гэтак далей. Вось, па-першае, па-другое, рытмы. Якая рытміка таго, што ты ўбачыў? Вы вось бачыце ўсё вакол вас, нават і архітэктура, і больш таго, я б сказаў, архітэктура прыроды, гэта боская архітэктура, яна ж таксама мае рытмы. А гэтыя рытмы яшчэ ад надвор'я залежаць. Выбудоўваюць такія нахілы, такія бура, ці гэта спакой, ці гэта павольны туманок зранку. Разумееце, гарызантальны расцягваецца, рытмы ўсе ўкладае так. З гэтага ж бралі вобразы ўсе мастакі ад старажытнага часу і да сучаснага. У рытмы стаў укладаць усё Васіль Кандзінскі. Як стаў у вобразы чыста такія кантраставыя і фігурныя укладаць Малевіч, як той же дайшоў да зусім беспрадметнага мастацтва амерыканскі мастак, які, між іншым, родам адсюль. Родка, які ўвогуле адмовіўся ад прадметнага мастацтва і зрабіў толькі за конт напружанне колераў і іх рытмізацыі, зрабіў карціны, якія маюць пэўны вельмі моцны псіхалагічны ўплыў на гледача. Тым больш гэта памеры там суадносна суразмернасці чалавека і твораў. І іншае, гэта робіць моцнае ўражанне. Так вось гэта такі шлях вобразу. Але вобразы бываюць і прывязаныя да літаратуры. Гэта тое, чым займалася мастацтва да 20-га стагоддзя, асабліва 19-е, 18-е стагоддзя, калі фактычна мастацтва абслугоўвала найбольш літаратуру, рэлігію, філасофію. Ось. І тады, пэўна ж, гэта мела свае сцэнічныя карані. А цяпер мастацтва, яно не змяніла сваёй функцыі. Фактычна, творчасць мастака, яна засталася ў тым жа – шукаць вобраз часу. А вобраз часу складаецца з таго, што чалавек адкрывае вакол сябе. І вось тое, што ён адкрывае, яно цікавае. Калі ён перажоўвае тое, што ўжо было, як ужо рабілі той жа мовай, ну, гэта ўжо больш… Другаснае. Другаснае, але яно больш ужытковае. Ну, вось я памятаю нашы сумоўі ў майстэрнях. Калі мы шмат гаварылі пра літаратуру, пра жыццё, пра творчасць. І не толькі я з табой, але былі і цікавыя людзі, прыходзілі ў тваю майстэрню. Відаць, таму ў адным з інтэрв'ю ты адзначыў, што ўсе людзі адукаваныя літаратурна. Што гэта значыць? Як літаратура паўплывала вось на мастака, які малюе вобраз? Ну, ведаеце, тут жа не сакрэт, што мы ўсе атрымліваем адукацыю сапраўды ў літаратуры з першага класа школы. Нас вучаць складаць літары, слогі, потым словы і гэтых далей. А музыцы і мастацтву вельмі абмежавана вучаць. Годзік-два, таму што, ну, не навучыш на ўсе школы дастаткова
адукованих мастаков, які б могли викладати мастацтво, по-перше. По-друге, треба міняти просто тоді програми, інакше відноситься до всього. І це, перш за все, повинно бути з садков. А література, я наша, перш за все, про свої розповіді об житті, про філософію, і вона все ж таки дає шмат що спознати об сусвіті, спознати об житті, ну і об родимі, о своїх сябрах, об тим, що таке життя, і тому мастаку це вельми цікаво, про літературу все дознаватися. Це різні справи, література і мастацтво, але вони дуже сродні поміж собою. Такое невеликое блиц-питання про тое, про што думае кожны мой суразмоўца. Што для вас значыць патрыятызм? Першае пытанне. Патрыятызм – это значыць адчуваць сябе сынам той зямлі, на якой тебе нарадзілі бацька і маці. І любіць гэтую зямлю, і ўспрымаць яе, ну, любіць не прымусова, а любіць душой. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Кожнаму беларусу, ну, я думаю, што абавязкова трэба чытаць і нашых, і Богдановича, і Купалу, і Гарэцкага, і Чорнага, і чытаць таксама і замежнікаў. А вот што зараз чытаеш? Зараз апошні час, направду сказаць, я перачытваю розныя выказванні паводле мастацтва мастакоў розных эпох. Ёсць такі зборнік у савецкі час выдадзены «Майстры мастацтва аб мастацтве». А які любімы пісьменнік беларускі? Моя перша такая найбольшая любов была пэўда ж малады Максім Богданович. Ось вельмі захапляўся я і тым же Купалом, і шмат перачытваў. І Васіля Быкова, пра ягоны час, пра яго ўражанні, перажыванні, ну гэта цяжкая літаратура. Яна патрабуе нейкага такога больш строгага грамадзянскага адчування. І сучасных паэтаў. Ось, між іншым, я мала і нікому не вядомага, вельмі люблю вершы Міхася Барздыкі, які ўвогуле амаль не друкаваўся, але ў мене яго вялікі стос ягоных паэтычных твораў. Ось, Міхася Башлакова. Новае ось імя такое зараз падымаецца, Юрась Баравіцкі. Ось, ну, немало таких вельмі дзівных фігур, якія, ведаеце, з вялікай моцай душы. І апошняе пытанне гучыць такім чынам. Што для вас беларуская мова? Беларуская мова для мяне – гэта проста самавызначэнне, хто я такі. Что ж, дякую, дякую, Микола Владимирович. И до новых встреч. Частей приезжай в Минск со своими новыми творами, которые будут выставляться тут в залах и галереях. А я нагадаю нашим телеглядачам, что Микола Бушчик, ведомый мастак, был сегодня моим суразмовцем, гостем нашей программы. Усяго найлепшага, до побачення, сустрэнемся праз тыдзень.